Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі. Хвала Хрысту! Сёння мы з вами, дарагія сябры, паспрабуем зірнуць на самую старажытную беларускую кнігу, задаўшы сабе пытанне, чаму ж яна самая старажытная. Ужо ў мінулы раз мы з вами зразумелі, што вось такой нібыта нават першакнігаю беларускага народу можна назваць Тураўскае Евангелле, якое датуецца 11 стагоддзям. Таксама згадалі, што у прынцыпе ва ўсходнеславянскім вось гэтым свеце, нашым усходнееўрапейскім рэгіёне, кніг больш ранніх, чым 11 стагоддзе, у прынцыпе не існуе. А калі так, то, безумоўна, Тураўскае Евангелле хіба што з'яўляецца адным з найстарэйшых айчынных і рэгіянальных таксама кніжных помнікаў. Безумоўна, пра тое, як выглядае сёння Тураўскае Евангелле, мы ўжо паўтарацца не будзем. Усіх адсылаю да вось папярэдняй нашай сустрэчы, дзе мы вызначыліся, чаму ад вось гэтага некалі багата аздобленага, цікавага старажытнага рукапісу засталося сёння усяго толькі 10 аркушаў. 10 аркушаў пергаменту, на которых ёсць вось біблейскі евангельскі тэкст. Чаму ж гэты рукапіс мы можам датаваць вось такім старажытным часам? То есть кнізе ўжо 1000 гадоў. У нас у Беларусі ад таго часу няма ніводнага храма, ніводнага замка, не засталося фактычна нічога вось з такой матэрыяльнай культуры, апрача некаторых археалагічна адшуканых экспанатаў. Крыжыкі, некаторыя скульптурныя элементы, безумоўна, прадметы рамёствы, вынікі дзейнасці нашых беларускіх майстроў, рамеснікаў, але, безумоўна, вось такіх, скажам, элітарных прадметаў культуры засталося зусім немат, тым больш тых, которые не ў зямлі адшуканыя і вельмі моцна пашкоджаныя, а тых, што сапраўды вось прадстаўленыя перад намі. І мы можам іх амаль такім у пачатковым выглядзе пабачыць. Тураўскае Евангелле датуецца 11 стагоддзям, але чаму? Сёння я прапаную супольна з вами зрабіць такое, не скажу, можа, дэтэктыўнае, але даследаванне ці расследаванне, звязанае з пошукамі каранёў, вытокаў гэтага рукапісу, і паспрабуем вось супольна, крок за крокам зразумець і пацвердзіць у межах гэтага нашага следства, што гэта сапраўды рукапіс 11 стагоддзя. Калі мы з вами бяром нейкую сучасную кнігу, вось, напрыклад, перад намі выданне Бібліі з Карыны, гэта ўжо сучаснае выданне, у ім на першых жа старонках мы зможам пабачыць, што ёсць тытульны аркуш. Гэта прывычна для кожнага вось сучаснага чалавека, знаёмства з кнігаю пачынаць з тытульнага аркуша, бо на ім усё напісана. На ім напісана, што гэта за кніга, як яна называецца. Там напісана, хто яе аўтар альбо хто выдавец, абазначанае месца і час выхаду ў свет. Нават калі вось гэта старонка адсутнічае, то нярэдка можна яшчэ паспрабаваць зірнуць на апошнюю старонку кнігі, дзе ёсць так званыя выходныя звесткі, тыя самыя. Хто, дзе, калі, як выдаў гэту кнігу. Гэта нармальна абсалютна. Для нас, для нашага часу. Але гэта не было нармальным для 11 стагоддзя. У 11 стагоддзі, а таксама і раней, і пазней, беларускія, і не толькі беларускія, амаль усе еўрапейскія кнігі не мелі ні тытульных аркушаў, ні выходных звестак, і вось проста так зразумець, што гэта рукапіс вось 11 ці 15 стагоддзя немагчыма. Таму паспрабуем з вами разам вось патлумачыць, якім шляхам даследчыкі даказваюць, што Тураўскае Евангелле гэта самая старажытная беларуская кніга. Пачнём па чарзе. Першы такі вось крок, бо ў Тураўскім Евангеллі, нагадаю, выходных звестак на тытуле няма, нічога нам не кажа, што перад намі рукапіс 11 стагоддзя. Кніжка пачынаецца з нейкіх літар тэксту і імі ж заканчваецца, то есть хто, дзе, калі яе напісаў, выдаў, мы не ведаем. Ёсць, значыць, нейкія іншыя сродкі, выкарыстоўваючы якія даследчыкі дазволілі сабе зрабіць выснову, што гэта кніга 11 стагоддзя. Першае, што можа нам дапамагчы ў гэтых пошуках, гэта, безумоўна, аналіз зместу. Вот
просто літара за літарой, слова за словам мы можам чытаць гэты рукапіс і паспрабаваць зразумець, што гэта такое. Адкрыўшы вось гэты старажытны рукапіс, яшчэ ў 19 стагоддзі ён быў знойдзены, і пабачыўшы фактычна літаральна невяліченькія фрагменты тэксту, даследчыкі адразу ж разумелі, што гэта Евангелле. Бо перад намі сапраўды пэўныя тэксты з кніг Евангелля, якія выкарыстоўваліся, верагодна, у набажэнстве і, адпаведна, для гэтых мэтаў і кніга была створаная. Змест кнігі нам можа сапраўды дапамагчы і зразумець, калі яна была створана. Па-першае, мы бачым, што гэта не простае Евангелле, як мы яго сёння чытаем. Вось нам усім сёння прывычная форма так званага чацвераевангелля альбо Евангелля тетра. Калі вось мы бачым, чытаем такія паслядоўныя 4 тэксты ад 4 евангелістаў – Мацвея, Марка, Лукі і Яна. Гэтыя 4 тэксты сёння добра вядомыя, яны рэгулярна выдаюцца, перакладаюцца, і па-беларуску іх можна, безумоўна, прачытаць ужо ў некалькіх перакладах. Але ў старыя часы Евангелле пісалася іначай, і ўжо той факт, што мы маем справу не з тэтра-евангеллем, а з так званым апракасам, альбо нядзельным Евангеллем, гэта ўжо нам падказвае на час стварэння рукапісу. Справа ў тым, што ў старажытнасці, у сярэднявеччы нашы продкі найчасцей карысталіся не Евангеллем тэтрам, а менавіта вось такім вучэбным Евангеллем, ці нядзельным, ці службовым, лепш сказаць, Евангеллем, которое магло быць карысным непасрэдна для святара. То есть у часе штодзённых набажэнстваў святар звяртаецца да тэксту рукапісу для яго чытання. У пэўны дзень чытаюцца пэўныя фрагменты з Евангелля. Менавіта такім шляхам арганізаваныя самыя старажытныя рукапісы славянскіх Евангелляў, гэта так званыя апракасы. У заходняй традыцыі іх яшчэ называюць лекцыянарыямі, ці евангеліярыямі, ці евангелістарыямі. То гэта такая агульнахрысціянская традыцыя. Безумоўна, для святароў гэта форма была больш зручнай, бо адразу тэкст арганізаваны вось па такіх днях літургічнага году. Гэта здавалася б падказка, бо такімі тэкстамі найчасцей карысталіся недзе да 15-16 стагоддзяў, калі, дзякуючы кнігадрукаванню, шырока распаўсюдзілася чытанне Слова Божага, у тым ліку Евангелля, і найперш у форме тэтраў, вось сёння прывычных нам формах. То, адпаведна, гэта рукапіс створаны недзе да 16 стагоддзя. Ужо нейкі дыяпазон мы маем. Маглі б тут нам даць некаторую падказку іншыя частачкі ў змесце. Ну, напрыклад, у большасці вось такіх старажытных нашых Евангелляў мы можам бачыць разам з так званым сінаксаром, грэчаскае слово, якое абазначае фактычна кнігу ці зборнік чытанняў на кожны дзень года. Гэта так званыя рухомыя святы, пачынаючы ад Вялікадня і далей на кожны дзень года. Яны мала адрозніваюцца між сабою, але ў большасці Евангелляў была яшчэ і другая частка, так званы міналогій ці месяцаслоў, у который уключаліся таксама чытанні у адпаведнасці з так званымі нерухомымі святамі на календарны год ад верасня, ад 1 верасня до канца жніўня. Вось гэтыя святы, яны адрозніваліся. Мы разумеем, што у хрысціянскай традыцыі святы рэгулярна з'яўляліся ўвесь час новыя, і калі мы бачым, напрыклад, святы ў гонар тых ці іншых святых, мы можам прыблізна зразумець, у які час яны былі кананізаваныя і якім часам датуецца гэты рукапіс. На вялікі жаль, у тураўскім Евангеллі вось гэтай часткі няма. То есть мы маем толькі 10 аркушаў з першай часткі, вось з таго сінаксара. Таму па змесце мы прыйсці да нейкай высновы, на жаль, не можам. Застаецца нам вось толькі абмежавацца разуменнем, што гэта рукапіс створаны, хутчэй за ўсё, да 16 стагоддзя. Гэта першы крытэрый. Другі крытэрый хай будзе моўны. Звернемся да мовы гэтага рукапісу. Ужо самыя першыя даследчыкі, якія пабачылі рукапіс яшчэ ў 19 стагоддзі, найперш гэта акадэмік Ізмаіл Сразнеўскі, яны звярнулі ўвагу, што тэкст вось гэтага Евангелля тураўскага вельмі архаічны. Мы маем справу з дасканалай царкоўна-славянскай моваю.
Справа ў тым, што вось царкоўнаславянская ці старабалгарская мова, якая прыйшла ў наш рэгіён недзе ў 10-11 стагоддзях, яна, безумоўна, паступова мянялася. І ўжо з канца 11 стагоддзя у ёй было вельмі шмат такіх мясцовых адметных рысаў, якія адразу ж вызначалі, што гэта помнік вось мясцовай традыцыі. У тураўскім Евангеллі мы гэтых зменаў амаль не бачым. Адным з такіх вось паказальных вельмі для датавання крытэрыяў вызначэння часу стварэння тэксту паводле аналізу мовы з'яўляецца ўжыванне так званых юсоў. Гэта літары, которые абазначалі насавыя галосныя гукі, якія сёння мы ўжо не ўжываем ні ў беларускай, ні ў рускай, ні ва ўкраінскай, амаль ні ў адной з славянскіх моў, за выключэннем хіба польскай. Вот хто ведае польскую мову, той памятае гукі і адпаведныя літары «он» і «л», которые вось адпаведна записываются як такая «а» с хвостиком і ці «е» с хвостиком. Вось гэтыя гукі, яны характэрныя для праславянскай мовы. То есть у старажытнай мове славянаў былі вось гэтыя насавыя гукі, якія паступова мяняліся. І ў большасці славянскіх моў яны як бы былі страчаныя. Вот глядзіце, я на таблічцы нават такой паспрабаваў для вас зрабіць каментар і для сябе заадно падказку. Мы маем справу з двума класічнымі юсамі. Гэта малы юс і вялікі. Адпаведна, малы юс – гэта літара, якая абазначала некалі гук «л», ці «н», і яна ўжывалася для запісу ў першых тэкстах на царкоўнаславянскай мове адпаведнага гуку. У далейшым ужо недзе нават з канца 11 стагоддзя гэтая літара паступова замяняецца ва ўсходнеславянскіх рукапісах на літару і пачынае гучаць ужо іначай на літару «я». Вельмі часта мы бачым ужо такое змяшэнне, дзе малы юс мяняецца на «я». Ну, напрыклад, калі было раней «пень», да, вот у праславянскай мове, то у нашай усходнеславянскай традыцыі гэта ўжо гучала як «пяць». Хаця доўгі час яшчэ запісвалася праз вот гэты малы юс. Вялікі юс, ён чытаўся на пачатку як «он», але у далейшым ператварыўся ў «у». Напрыклад, быў «монж», стаў «муж». Былі пераходныя нейкія стадыі паміж, напрыклад, вялікім юсом доўгі час выкарыстоўваліся разам з ім і замест яго так званыя дыграфы «оу», якія таксама чыталіся як «у». Ну і адпаведна вот было «муж» спачатку запісанае праз вялікі юс, потым «моуж». І сёння мы пішам, напрыклад, па-беларуску, па-руску, па-украінску таксама слова «муж», да, з простай звычайнай літарай «у». Ну, дык вось, вот гэта такая складаная, можа быць, гісторыя, але яна дакладна нам паказвае, як навукоўцы, вот, аналізуючы выкарыстанне гэтай дзіўнай літары на старонках старажытных рукапісаў, знаходзяць і датуюць час выкарыстання. Дык вось, у тураўскім Евангеллі мы маем даволі яшчэ такое класічнае, старажытнае, архаічнае выкарыстанне гэтых юсоў. Ужо, хутчэй за ўсё, мала зразумелых нашым продкам, але па традыцыі іх яшчэ пісалі, і прычым пісалі ў правільных месцах. Памылак, якія ў далейшым у рукапісах часта бываюць, тут не шмат. Таму, вот адразу ж даследчыкі сказалі, хутчэй за ўсё правапіс гэтай кнігі нам дазваляе сказаць, што гэта такая вельмі архаічная старажытная рэдакцыя царкоўна-славянскай мовы, якая можа быць датаваная 11 стагоддзям. Хаця пры гэтым, вот мы бачым тут, напрыклад, у тэксце выкарыстоўваюцца і вялікі юс, вось ён, поруч з ім тут ёсць і малы юс. Гэта ўсё тут вельмі актыўна шырока выкарыстоўваецца ў тураўскім Евангеллі. Але адначасова з гэтым мы ўжо заўважаем у тэксце тураўскага Евангелля некаторыя адыходжанні ад старажытнай царкоўна-славянскай ці старабалгарскай мовы, якія сведчаць, што рукапіс створаны ва ўсходнеславянскім рэгіёне. Не ў Балгарыі, там Сербіі ці яшчэ дзе на Балканах, у Македоніі, можа быць, але менавіта ў нашых краях.
І гэты рукапіс надзвычай цікавы тым, што тут ужо заўважныя першыя такія рысачкі мясцовага ўсходнеславянскага выкарыстання ці пашырэння мовы. Напрыклад, змяшэнне ці напісанне «е» замест «яця», «о» замест цвёрдага знака, «ж» замест «жд», што характэрна было вось для царкоўнаславянскай мовы. То есть гэта пачынае ўжо тут нават у гэтых 10 аркушах быць заўважным. І з гэтага мы робім выснову, што рукапіс паходзіць ужо з усходнеславянскага рэгіёну. А значыць, хутчэй за ўсё не можа быць датаваны ранейшым часам, чым 11 стагоддзе. Значыць, вот у нас ужо ёсць дыяпазон ад 11 да 16, але хутчэй за ўсё 11, бо з канца 11 ўжо мова вельмі моцна мяняецца. Так, ёсць. Гэта у нас наступны ўжо быў трэці крытэрый, на падставе якога мы прааналізавалі мову тураўскага Евангелля. Значыць, спачатку шукалі выходныя звесткі, прааналізавалі змест, мову, напісанне літар, прыблізна разумеем, што яшчэ мы можам вось у сваім такім дэтэктыўным расследаванні зрабіць, на што звярнуць увагу. Можам звярнуць увагу на матэрыяльную характарыстыку рукапісу. Думаю, што многія з вас ведаюць, што ў старажытных кнігах можна ўзяць аркуш паперы на святло, паглядзець на яго, да, і паспрабаваць знайсці так званыя вадзяныя знакі. Справа ў тым, што ў старажытных кнігах сапраўды папера выкарыстоўвалася з вось гэтых млыноў так званых, да, то есть ручной вытворчасці, дзе папера, намываючыся ўручную, яна найчасцей мела так званыя вадзяныя знакі. Гэта такія асабістыя пазнакі уладальнікаў гэтых папяровых млыноў. Дык вось, прычым гэта хорошы сапраўды крытэрый для датавання паперы, яна рэдка залежвалася дзесяцігоддзямі, то есть звычайна яе пасля вырабу адразу накіроўвалі на выкарыстанне, і таму вось дата, скажем так, паходжання паперы дазваляла прыблізна зразумець час выдання кнігі. Але калі мы кажам пра старажытныя нашы рукапісы, пра вось тураўскае Евангелле, то адразу ж павінны сказаць, што ў дадзеным выпадку гэты метад нам не падыдзе, бо, канешне, старажытныя рукапісы пісаліся не на паперы, з вадзянымі, без вадзяных знакаў, а на пергаменце. Пергамент – гэта матэрыял, зроблены са шкуры жывёлаў. Гэта значыць найперш авечак, козаў, цялят. То есть гэта не дублёныя, ачышчаныя ад поўсці, тлушчу і іншых слядоў арганічных шкуры, адбеленыя, расцягнутыя, параўняныя, якія падобныя трошкі на паперу, такая больш шчыльная глянцавая матэрыя, якая дазваляла запісваць на ёй любыя тэксты, вось чарніламі ў некалькі слаёў, напрыклад. І, канешне, была вельмі неблага захоўвалася, назовем так. Яна была моцная, трывалая і, вось як бачыце, 1000 гадоў пражыла. Але датаваць яе па нейкіх вадзяных знаках мы не маем магчымасці. У дадзеным выпадку мог бы дапамагчы нейкі фізічны метад, і вось сучасныя многія даследчыкі, да, назовем такіх навукоўцаў, да, сапраўдных, яны могуць выкарыстоўваць гэтыя метады, ну, напрыклад, знакаміты метад радыёвугляроднага аналізу. Калі проста, то ў любым арганічным рэчыве, да, назапашваюцца радыёактыўныя ізатопы вугляроду, С14, калі не памыляюся. Дык вось ён дазваляе вызначыць з невялікай зусім пагрэшнасцю час смерці таго арганізма, з якога вось гэты матэрыял зроблены. Ці гэта дрэва, ці гэта жывёла, да, то есть апошні момант існавання гэтага арганічнага рэчыва ў арганічным стане. Жывым стане. Дык вось гэты метад мог бы дапамагчы. На вялікі жаль, большасць беларускіх рукапісаў гэтым метадам не даследавалася, і прычын таму тут шмат, не толькі тое, што гэта дорага, складана, патрэбнае спецыяльнае абсталяванне, якое рэдка дзе знойдзеш, але і таму, што для таго, каб вось вывучыць гэта тураўскае Евангелле, даволі вялікі фрагмент гэтага каштоўнага рукапісу, а тут толькі 10 старонак, 10 аркушаў захавалася, давялося б спаліць. То бок для выкарыстання гэтага метаду трэба спаліць фрагмент Евангелля. Ну, вы разумееце, што даследчыкі супраціўляюцца такому падыходу, бо, ну, все-таки вельмі каштоўная для нас гэта кніга, каб яе нішчыць для вось даследавання, таму што мы новых тэхналогій яшчэ на гэты момант не маем. Адпаведна, даследчыкі не могуць датаваць пры выкарыстанні матэрыялу гэты рукапіс тым ці іншым часам. Фармат, абрэзка, разліноўка нам пра час паходжання не кажуць. Тут усё даволі тыпавое.
адзін слупок мы бачым, ёсць разліноўка такім шрифтом ці ножом акрэсленыя лініі, па которых напісаны тэкст. Ёсць сляды праколаў, па которых рабілася вот гэта разліноўка. Але гэта ўсё характэрна і для многіх іншых евангелляў таго часу. На вялікі жаль, мы на падставе матэрыяльнага аналізу дакладна сказаць пра час стварэння гэтага рукапісу не можам. Ён даволі тыповы, скажам, для беларускага кнігапісання. Таму гэты чацвёрты падыход, аналіз матэрыяльнай характарыстыкі нам таксама нічога не дае. Ідём далей. Наступны, 5-ты метад. Як бачыце, у нас іх атрымалася некалькі, даволі шмат ужо. Гэта вывучэнне шрыфту. Шрыфт тураўскага Евангелля, ён можа пра многае нам распавесці. Справа ў тым, што шрыфты старажытных рукапісаў мяняліся з часам. Самыя старажытныя рукапісы на нашых землях былі напісаныя так званым уставам. Гэта такі спецыфічны шрыфт, літары якога вялікія, даволі такія самастойныя, часам квадратныя, займаюць такую аднолькавую адносна між літарамі падобную па памерах рамку. Кожная з літар аддзеленая адна ад адной. Яны ўсе, то есть яны не злучаюцца. Яны не маюць звычайна нахілу, і гэта таксама заўважна. Словы пры гэтым не падзяляюцца між сабою. Да, вы бачыце вот такія цэлыя радкі літар, якія не перарываюцца ні прабеламі, як сёння б сказалі, ні знакамі прыпынку, кропкамі ці коскамі, то есть вот просто суцэльны тэкст. І калі ты не прызвычайны да такіх тэкстаў, то чытаць складана. Хаця самі літары у большасці зразумелыя, гэта спецыфіка шрыфту устаўнага. Гэта нам таксама можа дапамагчы ў датаванні рукапісу, у яго разуменні. Многія даследчыкі якраз па аналізе спецыфічных асаблівасцей канкрэтных літар прыходзяць да высновы пра час іх стварэння. І вось тут сапраўды мы можам сказаць, што з аднаго боку амаль усе старажытныя беларускія евангеллі пісаліся уставам. Нават у 15 і 16 стагоддзях, калі ўжо, скажам так, іншыя кнігі амаль усе пісаліся іншымі почеркамі. Вот як мы памятаем з мінулай нашай сустрэчы, на старонках тураўскага Евангелля на палях ёсць запісы князя Канстанціна Астрожскага, знакамітага военачальніка і палітычнага дзеяча. Дык вось яны зробленыя почеркам 16 стагоддзя, так званым скорапісам, шрифтам, які быў выкарыстаны, напрыклад, для выдання статутаў Вялікага княства Літоўскага. І тут мы адразу бачым, што это 16 стагоддзя. А вот само Евангелле напісанае уставам, прыгожым, урачыстым шрифтам, які нас абазначае зноў жа 11-16 стагоддзямі. Калі так, то здавалася б цяжка вызначыць. Але у тураўскім Евангеллі ёсць цэлы шэраг такіх спецыфічных асаблівасцей, больш дэталёвых. Калі мы іх пачынаем аналізаваць, то мы прыходзім да разумення пра час стварэння гэтых рукапісаў. І тут мы бачым цэлы шэраг вось такіх незвычайных для свайго часу рысаў. Напрыклад, літара ять у тураўскім Евангеллі, яна невысокая, яна не выходзіць за межы радка, і пры гэтым верхняя, гэта гарызантальная лінія, да, каромысла так званая, яно не выходзіць за ўзровень радка. Літара омега мае больш высокія бакавыя лініі і цэнтральную мачту ці сярэдзіну, вызначаецца квадратнасцю дыяганаляў, ж спецыфічна напісаная. То есть даследчыкі бачаць вось гэтыя асаблівасці кожнай літаркі і пачынаюць шукаць аналагі сярод іншых рукапісаў розных эпох. І вось гэты аналіз палеаграфіі, то есть характару пісьма, прыводзіць нас да высновы, што найбліжэйшымі да тураўскага Евангелля з'яўляюцца рукапісы 11 стагоддзя. Мы тут бачым відавочнае падабенства з добравядомым рэймскім Евангеллем. Гэта Евангелле, якое было створана яшчэ у хутчэй за ўсё першай палове 11 стагоддзя. Яно належала дачцэ Яраслава Мудрага Ганне, якая выйшла замуж за французскага караля Генрыха I, і было гэта яшчэ ў 1044 годзе. І хутчэй за ўсё ў якасці пасагу яна з сабой гэта рымскае Евангелле перавезла ў Францыю. Дык вось
Реймскае Евангелле. Ёсць рысы, якія нагадваюць нам Астрамірава Евангелле, гэта сярэдзіна 11 стагоддзя. І зборнік Святаслава 1073 года, Мінеі канца 11 стагоддзя 1096 і 1097 гадоў. То есть усе аналогіі, которые мы знаходзім блізкі, гэта ўсё 11 стагоддзя. І гэта ўжо таксама нам падказвае, што мы маем справу з рукапісам 11 стагоддзя. Ну і нарэшце апошні, 6 крытэрый, который нам дапамагае канчаткова пераканацца, што перад намі рукапіс 11 стагоддзя. Гэта аналіз мастацкай аздобы. Як бачыце, тут вот атрымліваецца такая комплексная праца. То есть чаму складана аналізаваць, напрыклад, рукапісныя кнігі? Бо калі ты хочаш у іх разбірацца, табе трэба аналізаваць і палеаграфію, гэта значыць характар пісьма, і кадэкалогію, вот это все матэрыяльныя асаблівасці, пергамен, праколы, дзірачкі і гэтак далей, памеры аркушаў. Мы павінны аналізаваць тэксты, умець разумець класічныя вот этой богаслужбовыя кнігі, павінны разумець у спецыфіцы гістарычных зменаў гэтых тэкстаў нешта хаця б, і безумоўна быць яшчэ і мастацтвазнаўцамі, да, каб аналізаваць вось гэту мастацкую аздобу. Чаму яна нам важная? Бо яна таксама незвычайная, яна таксама характэрная. Безумоўна, вот тыя 10 толькі аркушаў пра ўсё нам расказаць не могуць. Гэта невяліченькі фрагмент. Пачатковы аб'ём гэтага рукапісу мог налічваць каля 300 аркушаў, а засталося 10. Ніводнай прыгожай карцінкі, як бы сёння сказалі, раней гэта звалася мініяцюрамі. Мініяцюр мы тут не бачым. Вот гэтых вобразаў, да, евангелістаў, напрыклад, як у некаторых можам знайсці царкоўнаславянскіх евангеллях. Тут гэтага няма. Тут ёсць тэкст, ёсць невяліченькія рысы мастацкай аздобы, але і яны нам могуць шмат пра што распавесці. Распаўсюджаная такая думка, што вось тураўскае Евангелле вельмі сціпла аздоблены кніжны помнік, яна не зусім дакладная. Мы тут бачым, дарэчы, шмат сапраўды цікавага. На што варта звярнуць увагу? Ну, безумоўна, афармленне шрифта сціплае, то есть это звычайны класічны вельмі строгі і роўны устаў. І элементы мастацкай аздобы тут як бы даволі тыповыя, але контурныя загалоўкі, которые мы бачым, яны ўжо адметныя. Па-першае, вельмі частае выкарыстанне двайных літар у такіх кінаварных чырвоных загалоўках тураўскага Евангелля. Гэта характэрная рыса. Бачым некаторыя элементы дэкору, так званыя падзяляльныя радкі ці знакі, якія абазначаюць завяршэнне пэўнага чытання, выкарыстанне шматкроп'яў, крэсак, рысачак. Гэта ўсё вельмі характэрна. Але значна цікавейшымі з'яўляюцца так званыя ініцыялы альбо буквіцы. Да? Вот у старых кнігах мы ведаем, што ёсць часта на пачатку новых нейкіх раздзелаў выкарыстоўваюцца вялікія прыгожа аздобленыя літары. І вось у тураўскім Евангеллі іх многа. На гэтых 10 аркушах іх ажно 11. То есть на кожным у сярэднім па адным і нават больш. Значыць, што мы за літары тут бачым? З гэтых літар пераважаюць дзве літары. Гэта літара В і літара Р. Што таксама ў пэўнай ступені зразумела, бо большасць евангельскіх чытанняў пачыналася словамі «во время она». Ну вось, напрыклад, можам зірнуць на многіх старонках якраз гэты варыянт мы бачым, альбо словамі таксама «речет Господь». Во время она, да, и «рече Господь». То есть во время она, гэта значыць у той час, «рече Господь» — это Господь кажа. Адпаведна, літары В і Р самыя частыя. Самае частае ў плане ўжывання. Літара В ўжываецца 6 разоў, літара Р ўжываецца 4 разы. І один раз ўжываецца вельмі незвычайная ў дадзеным рукапісе літара О, у выглядзе такой незвычайнай разеткі. Гэта таксама вельмі характэрна і пра многае можа нам распавесці. Гэтыя ініцыялы належаць да старажытнага візантыйскага тыпу. Гэта ўсё старавізантыйская арнаментыка. Калі больш дэталёва, то гэта раслінны каленкавы арнамент. Сутнасць яго ў тым, што вось бачыце каленка за каленкам, такія завітыя раслінныя арнаменты, да, нібы сцябло расліны, да, закручваецца у вузельчыкі, працягваецца, пачынаецца новым колерам. Гэты раслінны арнамент нам пераканаўча кажа, што гэта рукапіс, які належыць да архаічнай вельмі старажытнай традыцыі, характэрнай для грэчаскіх рукапісаў 10-11 стагоддзяў.
Да нас гэта прыйшло трошкі пазней, у 11-м, яшчэ ў 12-м мела месца шырокае пашырэнне, але гэта якраз вельмі характэрна. І стылістыка мастацкай аздобы зноў жа збліжае гэты рукапіс з некаторымі рукапісамі таго часу. Найперш гэта пандэкты Антыёха Чарнарысца, так званы васкрасенскі спіс, і чудаўскі псалтыр, который таксама, як і пандэкты, захоўваецца ў дзяржаўным гістарычным музеі ў Маскве. Вось гэтыя асаблівасці мастацкай аздобы нас пераканаўча скіроўваюць зноў жа на 11 стагоддзе. І больш таго, як заўважыў адзін даследчык Васіль Пуцко, які ўсё жыццё працаваў у Калузе, ў Расіі, мае украінскае паходжанне, але вельмі шмат цікавіўся і беларускім старажытным мастацтвам. Дык вот, пры аналізе тураўскага Евангелія ён абазначыў, што адсутнасць яркіх залатых элементаў у аздобе тураўскага Евангелія, як, напрыклад, у астраміравым Евангелі, і некаторыя іншыя асаблівасці сведчаць пра тое, што тураўскае Евангелие магло нарадзіцца нават да сярэдзіны ці ў сярэдзіне 11 стагоддзя. Як мы ведаем, астрамірава Евангелие это 1054 год, а тураўскае Евангелие яшчэ раней. І пры тым пры ўсім астрамірава Евангелие лічыцца самым старажытным датаваным усходнеславянскім рукапісам, а тураўскае Евангелие можа быць яшчэ больш ранняе. Ну дык вось, што мы з вамі бачым. Правёўшы такое вось комплекснае даследаванне, мы робім выснову, што тураўскае Евангелие гэта сапраўды унікальны рукапіс, які мае наша беларускае паходжанне. У старажытных гэтых тэкстах, якія засталіся на 10 аркушах, мы знаходзім, комплексна прааналізаваўшы з розных бакоў гэтыя 10 аркушаў, разуменне таго, што гэты рукапіс узнік недзе ва ўсходнеславянскім рэгіёне, на землях сучаснай Беларусі, Расіі ці Украіны у 11 стагоддзі, можа быць у сярэдзіне 11 стагоддзя. Пра гэта сведчыць і мова, і характар пісьма, і аздоба мастацкая, і выкарыстанне матэрыяльных асаблівасцей тых ці іншых. Усё сведчыць пра паходжанне рукапісу з 11 стагоддзя. Верагодна, гэты рукапіс быў створаны, найбольш верагодна, ці ў Кіеве, дзе ўжо на той час дзейнічаў вядомы скрыпторый, яшчэ Яраслаў Мудры заснаваў вялікі скрыпторый у Кіеве, ці можа быць у Тураве. Тураў, як мы ведаем, у 11 стагоддзі ўжо быў вялікім духоўным цэнтрам з сталымі традыцыямі, у тым ліку кніжнымі, са сваёй епархіяй. Ну, а дзе ёсць епархія, там хутчэй за ўсё кнігі перапісваюцца, як мінімум шырока выкарыстоўваюцца. Тураў знакаміты духоўны цэнтр са шматлікімі храмамі, манастырамі. З Туравам у далейшым звязаны лёс знакамітага асветніка Кірыла Тураўскага. Нават сёння засталіся некаторыя сляды вось той старажытнасці, велічы, крыжы, якія на могілках растуць, альбо знакаміты тураўскі храм, раскапаны Пятром Лысенкам. І калі вось, дарэчы, мы з гэтым знакамітым археолагам, які раскопваў якраз палескія, у тым ліку тураўскія старажытныя паселішчы, вывучалі тураўскае Евангелие, то ён абсалютна пераканаўча, можа, яму так вельмі хацелася, але ён спрабаваў і аргументавана гэту думку выказваць, то вот Пётр Лысенко быў абсалютна ўпэўнены, што тураўскае Евангелие створанае было дакладна менавіта ў Тураве. На жаль, я такім упэўненым быць не магу, хаця пацвярджаю, што гэта адна з асноўных версій. Безумоўна, ад яе мы не маем падстаў адыходзіць, і дакладна ўжо ў 16 стагоддзі тураўскае Евангелие захоўвалася ў самім Тураве. Пра гэта сведчаць запісы 1508 і 513 гадоў, вось таго самага князя Канстанціна Астрожскага, зробленыя, можа быць, нават ім уласнаручна на старонках тураўскага Евангелія. Вось такая дэтэктыўная гісторыя, вось такое расследаванне. Я ж толькі абазначу напрыканцы, што вось гэты складаны шлях, які вымушаны праходзіць даследчыкі, і які я вам проста прыадкрыў, каб вы разумелі, як часам няпроста у гэтых пошуках сябе вымушаныя адчуваць навукоўцы, ён дазваляе вельмі важнае даказаць. Ён дазваляе паказаць, што нашы продкі ўжо сапраўды як мінімум 1000 год існуюць у свеце ідэй хрыстовых, ідэй паслядоўнікаў Хрыста, апосталаў, ідэй хрысціянаў першых стагоддзяў, якія пакутавалі за веру, якія захоўвалі, перадавалі і запісвалі Слова Божае. І гэтае слова трапіла да нас у не пазней, чым 11 стагоддзі ў выглядзе кніг, і ўжо дакладна з 11 стагоддзя гэта Слова Божае, гэтыя тэксты Евангеліяў перапісваліся і перадаваліся. Таму нам вельмі важна не толькі захоўваць старажытныя рукапісы, але і вывучаць іх
і паказваць, сведчыць, што мы маем багацейшую кніжную традыцыю, якая налічвае ўжо цэлыя стагоддзі, і, безумоўна, на гэтай традыцыі мы можам будаваць і сваю будучыню, сваю сучаснасць, натуральна ж, глядзець наперад. Я думаю, што нашы традыцыі і карані мусяць быць падставаю і глебаю для далейшага развіцця беларускага народа і беларускай культуры. Да новых сустрэч! Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі.